Уважаемые коллеги, дорогие сябры, ось і доходить у історію 2025 год. Вот для нас був виніковий. Ми завершили п'ятигодову програму. Ми провели знакове науково-практичне мероприятие. У нас много було цікавих зустріч з молоддю, со школьниками. Ми виїжджали на семінари у регіони. Ми опубликовали десятки важных наукових праць, які знайшли широке применение у соціальній сфері. Віншую вас з надходячим 2026 годом. Хай цей год буде годом справджених надій. Щастя вам, здоров'я. Нехай не покидає вас казочний настрой. У кожному домі нехай панує добробит, тепло, радость, натхнення вам і нових успіхів у новому годі. Шановные коллеги, поважанные сябры, 2025 год был для Центра даследавання беларускай культуры, мовы и литературы Национальной академии наук Беларуси вельмі паспяховым и важным. Закончылася пятигодовая вялікая программа. Новые вынікі лічацца вельмі паспяховымі. Мы спадзяемся, что 2026 год прынясе новыя падзеі, цікавыя здарэнні і, канешне, шматлікія адкрыцці. Шановныя калегі, жадаем вам у гэты год моцнага здароўя, сямейнага дабрабыту, ну і, канешне, навуковых адкрыццёў. Віншую вас з Новым годом і калядамі. Уважаемые коллеги, віншую вас з надыходзячым 2026 годом. Жадаю вам моцнага здароўя, сямейнага дабрабыту, плённай працы, творчага натхнення. Поважаныя коллеги, дорогие сябры, от усего сердца щиро віншую вас з наступаючым Новым годом. Жадаю вам у наступным годзе таких же добрых вынікаў, якія вы мелі у 2025 годзе. Наступны год – гэта год коня, сімвал, старажытны славянскі сімвал. Конь сімвалізуе працавітасць, сяброўскасць, надзейнасць, і няхай гэтыя рысы суправаджаюць нас усіх на працягу наступнага года. Здароўя вам усім, аптымізма, цеплані ў сям'і, кахання, усяго самага-самага добрага. З Новым годам!